Ксения, первый вопрос. Расскажите нашим зрителям, как вы начали писать и что вдохновило вас стать автором. Так, пачала пісаць я з самага дзяцінства. Я не памятаю, калі канкрэтна гэта адбылося. Здаецца, калі мне было год там 8-10, штосьці такое, я напісала апавяданне пра тое, як сустрэліся мае бацькі. Ну, яны ж мне расказвалі гэтую рамантычную гісторыю, яны прачыталі, сказалі, ўсё было не так на самай справе, але пахвалілі мой там стыль і як усё адбывалася. Вось, і з таго часу я пішу. Хорошо, спасибо. Есть ли у вас любимые авторы, произведения, которые ближе всего или как-то повлияли на ваш стиль, собственно? Так, ёсць. Калі мы кажам менавіта пра стыль, гэта будзе рускамоўная аўтарка, але яна неверагодна на мяне паўплывала. Гэта Карына Дзёміна. Яна беларуска, але піша па-руску. Калі я чытаю яе творы і перачытваю ўжо, шмат разоў перачытваю, я ў кожны раз у захапленні, я не магу адарвацца. Я думаю, як жа яна так можа, вось словы у нас адны і тыя ж, мы выкарыстоўваем адны і тыя ж словы, але як яны ў яе кладуцца, як яна іх так ставіць, што гэта не тэкст, а песня. Атрымліваецца быццам бы такая паэзія ў прозе. Вось, гэта калі пра стыль. А еще такой вопрос. В каком месте вы мечтали бы провести неделю для вдохновения для нового произведения? Ой, я толькі што вярнулася з адпачынку. Я была ў Стамбуле, ў Турцыі, якраз тыдзень. І, канешне, шпацыруючы па ўсім гэтым дварцам, у мяне ў галаве сюжэты для нейкага вось такога пра султана, штосьці такое усходняе ў галаве ўзнікла. Але на самой справе мне здаецца, што больш за ўсё захапленне больше натхнення да мяне прыходзіць, калі я сама з сабой, і калі ў мяне з'яўляецца час адрэфлексіраваць усё, што адбылося ў жыцці там, за жыццё. Таму нейкая адна хатка дзесьці ў аддаленні ад грамадства, ад інтэрнэту абавязкова. Вось там, здаецца, прыйшло б нашмат больш сюжэтаў. Если бы вы могли встретить любого известного писателя, живого или ушедшего в прошлое, кто бы это был и о чем бы вы с ним поговорили? Так, ну я ўжо казала пра Карыну Дзёміну, канешне, але з ёй у мяне ёсць магчымасць сустрэцца. Я спадзяюся, што... Але ёсць такая пісьменніца Сьюзан Элізабет Філіпс. Я думаю, мала хто пра яе ведае. Яна пісала любоўныя раманы, самі сапраўдныя любоўныя раманы. Я варавала яе кніжкі з паліцы маёй маці, калі там была ў падлеткавым узросце. І яна, мне здаецца, пра свае вось гэтыя любоўныя раманы, напісаныя там у 80-х, у 70-х годах мінулага стагоддзя, яна ў мяне, як у будучую жанчыну, яна неяк зарадзіла вось гэтае зерне таго, што сябе трэба паважаць, што ты ў сябе адна, што ты на першым месцы. І вось гэта нейкі феміністычны пасыл яна ў мяне заклала сваімі раманамі. А каким вы видите свое писательское будущее? Есть ли определенные цели или наметки каких-то проектов, может быть? Так, наметкі ёсць, але казаць пра іх я не буду, каб не згладзіць, так, але ну і проста каб спраўдзілася на самой справе. Якая будучыня? Ну, я спадзяюся, што светлая. Гэта адзінае, што я магу сказаць. Самое главное. И несколько блиц-вопросов напоследок для быстрых ответов. Писать от руки или печатать? Печатать. Работать над новым произведением днем или ночью? Ночью. Персонажи или сюжет, если, например, упор на что-то одно? Персонажы, калі можна раскрыць, то для мяне ўвогуле, я так пра праекты скажу, гэта не мастацкі твор будзе, але я зараз распрацоўваю эсэ на тэму таго, што сюжэт памёр, як канцэпцыя. Тыпу, хтосьці лічыць, што сюжэт адзін у свеце, гэта вось шлях героя, хтосьці лічыць, што іх там 7 па пропу. Але мне таксама здаецца, што ўсё, што можна было, мы напісалі, як чалавецтва, пісьменнікі напісалі. Таму галоўнае гэта характар. Ну, вось герой і яго характар. Калі ёсць характар, можа не быць сюжэта ўвогуле. Согласна. Открытый финал или завершенный? Завершенный. Музыка или тишина при написании? Только тишина. Книга или фильм? Книга, конечно. А есть ли у вас любимый фильм? Так, у меня есть любимый режиссер, ён з Гонконгу, Вонг Кар-вай, и его любимые фильмы у меня Fallen Angels, падшие ангелы на русском. Понятно. И последний вопрос: путешествие или уютный вечер дома? Ну, трэба для жыцця і на нейкія вакацыі выязджаць, але я домаседка, інтравертка, таму дома лепш заўсёды. Понятно. Большое спасибо вам за интервью. Дзякуй вялікі.